Импортозамяшчэнне процесс патрэбны и важны, але найбольшы эфект можна атрымаць, калі айчынны товар яшчэ і продаецца на экспорт. Гэта добра разумеюць інвесторы, якіх чакаюць у лістападзе на інвестыцыйным форуме «Млын поспеху» ў Магілёве. Як працуе такая схема і ці сапраўды ёсць ад яе карысць? На конкретных прыкладах высвятляла наш корреспондент Татьяна Сергейчык. Калі ў Магілёве распачалі вытворчасць аўтамабільнага шкла, гэта быў смелы імпартазамяшчальны праект. Хутка пакупнікамі новай прадукцыі сталі вядомыя беларускія прадпрыемствы «Мінскі аўтамабільны завод» і «Белкамунмаш». І вось чарговы крок – паспяховая праца на расійскім рынку. Нашымі потребителями основными являются «Ростельмаш» – ростовский завод комбайновой техники, питерский завод тракторный, также ликинский завод, который автобусы производит. Мы не единственное предприятие, но такой номенклатуры, как у нас, в Республике Беларусь никто не производит. На рынку магілёўскае прадпрыемства па вытворчасці шкла больш за 20 гадоў. Працаваць устойліва дазваляе пастаянная мадэрнізацыя вытворчасці. Напрыклад, нядаўна набылі сучасную лінію па нанясенні шоўкаграфіі. Гэта так званы тюнінг, інакш малюнак на шкле. Пры тэмпературы 700 градусаў запякаюць у спецыяльнай печцы. Доля экспорта сейчас в Российскую Федерацию у нас составляет от 75 до 76%. У нас достаточно широкая номенклатура, это свыше 2000 стекол производим на данный момент. В этом году мы стали работать с Петербургским тракторным заводом. Для нас это новое предприятие, новый вид продукции, куда мы поставляем. Расширяем свою продукцию постоянно, вводим новые технологии, инновации. В этом направлении работаем достаточно активно. Как сцвярджаюць инвесторы, головный рухавік любой экономической программы – попыт. Тому, замещающий импортный товар своим, важно ориентоваться не только на внутренний рынок. Татьяна Сергейчик, Миколай Соболев, «Новини регіону».